Я думаю, что Лукашенко является продуктом этого неразумения, кем мы были. Вся эта коммунистичная мишура, это вот было как раз этим фиговым листком, как прикрыть, что это протягивало быть Российской империей, заснованной на российском шовинизме. Робить максимальный тиск на режим, у тым ліку эканамічны, але трымаць максимально адчыненыя мяжы для звычайных громадян. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а мой сённяшні госць з далёкай Швецыі, сонечнага Стокгольма, прадстаўнік народнай амбасады Беларусі ў Швецыі Зміцер Вассерман. Добрый день, спадар Зміцер. Вітаю вас, спадар Зміцер. Спадар Зміцер, я трошку пачытаў вашу гісторыю, вашу біяграфію, але давайте некалькі таких, як кажуць, праграмных момантаў з вами высветлім, дакладней, удакладнім ваше бачанне. Скажите, а як вы лічыце, беларусы як нацыя, яны у якой стадыі знаходзяцца? То есть мы ўжо там сфармаваліся, расфармаваліся, не пачыналі яшчэ гэта працэса ні аднаго, ні другого. Вот хто мы, на ваш погляд? На мой погляд, беларусы являются сфармаваўшейся нацыяй. Гэта заўсёды жывы працэс. Гэта фармаванне будзе працягвацца. Але я лічу, што беларуская нацыя сфармавалася нават пры лукашысцкай дыктатуры за 35 амаль гадоў незалежнасці, 33 года незалежнасці. Беларуская нацыя сфармавалася і ўжо бачыць себя як нацыю. Калі у 90-х, калі я яшчэ жыў у Беларусі, шмат хто не ведаў, хто яны такія, было шмат савецкіх людзей, і я думаю, что Лукашенко является продуктом этого неразумения, кем мы были. То зараз, я думаю, большасць беларусаў бачаць себя беларусамі, і у прынцыпе гэта адзінае, што патрэбна для того, каб лічыць нацыю нацыяй. Я удакладню, то есть атрымліваецца працэс вот этого, ну скажем так, канчатковага в стадыі фармавання ў нацыю, ён там ці пачаўся, ці распачаўся, ці завяршыўся 91 годзе? Я не лічу, што ёсць канчатковае фармаванне нацыі. То есть гэта заўсёды працэс. Гэта як можна параўнаць з сям'ёй. То есть там хлопец с дзяўчыной встречаются, потом начинают жить вместе, потом происходит некий момент, калі яны как бы вырашаюць для себе и домаўляются, что яны семья. И для этого не абавязкова ісці ў ЗАГС и рыхаваць шлюб. Вот с того момента, як яны сами себе усвядомліваюць як семья, пачынаецца семья. То же самое с нацией. С того момента, як люди пачалі себя усведомлять як нация, яны стали нацией. Это адзінае патрабаванне. Добра, а тады, а што гэта за нацыя такая, у якой нейкія такія, назовем это так мягким словом, складаныя адносіны с нацыянальнай мовай, с гісторыяй, с культурнай спадчынай, якая вот сёння глядзіць на ўсход і не можа вырашыць, ці яны рускія са знакам якасці, ці яны ўсё ж такі беларусы. І калі с таўром на поспех вяртаецца музыкант з Москвы, тады і беларусы радасна яго сустракаюць. А пакуль такого пячаткі ён не атрымаў, то тады, а хто ты такі? А ці варта нам цябе ведаць? І гэтак далей. Так што мы за нацыя такая, як звычайна, і тут сваім нейкім адметным шляхам ідзем?
Гэта не вельмі адметны шлях. Такія складанасці ёсць у розных нацый, і складаныя адносіны з нацыянальнай мовай ёсць у шмат вялікіх нацый. То есть я могу прывесці ў прыклад Ірландыю. Я неўзабаве быў у ірландскай амбасадзе і размаўляў з амбасадаркай, і у них вельмі падобная сітуацыя. 10% грамадзян размаўляюць на нацыянальнай мове. Ёсць вельмі важнае адрозненне, што дзяржава там падтрымлівае нацыянальную мову, а у Беларусі кіруючы рэжым робіць усё, каб яе забіць. Але гэта ўсё роўна падобная сітуацыя. Таму так, гэта частка працэсу, і частка у тым ліку частка гэтага працэса десоветизации, потому что нам трэба мець на увазе, что все-таки Беларусь 200 гадоў была оккупавана Российской империей, Советским Союзом, находилась з імі ў адной культурніцкай прасторы, і гэтыя сувязі не так лёгка разорвать. І на 100% не трэба разрываць, то есть неабходна, каб быў нейкі баланс. І мы тут зараз фактычна звяртаемся да класіка пошукаў нацыянальнай ідэі спадара Абдзіраловіча і да яго кнігі працы под назвай «Адвечным шляхам», дзе ізноўку нам расказваюць, ну дакладней расказвалі, а зноўку мы вот ізноўку вяртаемся да гэтай тэмы пра памежную нацыю, пра тое, што мы паміж Еўропай і Захадам, і нам трэба неяк вот і Еўропе падабацца, і усходу нешта там вот таксама карысным быць, што мы тут нейкія ліючыяся формы прымаем пастаянна, каб выжыць, захавацца і ўсё астатняе, і свядомасці, і ўсяго чаго толькі можна, і ідэі. І таму мы і тутэйшыя найхутчэй, чым беларусы, бо тут халера яго ведае, скажаш беларус, ці там якого-нибудь заходніку не спадабаецца, ці ўсходніку не спадабаецца. Так вот, так ці не? Ці мы нарэшце вот ад гэтага ліючыхся форм і памежных станаў, нейкіх сярэдніх станаў ужо як мы там стану моста уже нарэшце адмовіліся? Мы ў гэтым зусім не унікальныя. Усе народы будуюць нейкім чынам адносіны са сваімі суседзямі. Калі мы, напрыклад, паглядзім на тое, як людзі, напрыклад, але не за кошт сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці і самасвядомасці. Ну, пераважная большасць будуе сяброўскія адносіны з суседзямі. А мы гатовыя адмовіцца ад сваёй ідэнтычнасці дзеля того, каб дагадзіць нейкаму там суседу. Ёсць, зразумела, такія, хто гатовы адмовіцца ад сваёй ідэнтычнасці, але маё адчуванне можа не зусім правільнае, таму што я ў Беларусі не жыў вельмі шмат гадоў, але у мяне ўсё-такі ёсць такое адчуванне, што большасць беларусаў не гатовы адмовіцца ад сваёй ідэнтычнасці. То есть, можа, есть некія 20%, якія зараз там галасуюць за Лукашенка, якія яшчэ не атрымалі беларускую ідэнтычнасць, арыентуюцца на Расею і маюць трошки іншую ідэнтычнасць, там, я не ведаю, панславянскую, некую іншую, але я ўсё-таки думаю, што большасць беларусаў лічаць сябе беларусамі, але не адмаўляюцца ад тых гістарычных сувязяў, якіх у іх ёсць і з Літвой, і з Польшай, і з Украінай, і нават з Расеяй. Вы не бачыце ў гэтым ніякіх такой, ну, нечага страшнага, што вот у такім нашым падыходзе да гэтага пытання? Я не лічу нічога страшнага. Я лічу, што ёсць адсутнасць балансу. То есть культурніцкі ўплыв Расіі зараз вельмі моцны, таму што усе астатнія ўплывы, можна казаць, забаронены. То есть беларуская мова амаль крыміналізавана, усе заходнія каналы прызнаны экстрэмісцкімі. То есть, зразумела, тут ёсць праблема балансу.
Вось, але калі гэта перабалансировать, я упэўнены, что ў будучыні гэта будзе перабалансировано, то гэты баланс зноў усталюецца дзесьці на правільным узроўні. Вот вы акурат таки жывіццё зараз у Швецыі, і калі я памятаю добра больш-менш гісторыю Швецыі і Фінляндыі, то вось такая узаема ну как бы залежнасць ці там некая нероўная залежнасць умоўных пытаннях паміж Швецыяй і Фінляндыяй некалі была даўно, але яны здолелі гэтую сітуацыю выправіць. Мы здолеем? Я упэўнены, што мы здолеем. То есть зараз, як я ўжо казаў, ёсць беларуская ідэнтычнасць, ёсць зацікаўленасць у шмат беларусаў развіваць беларускую мову і культуру. Зараз ёсць супраціў з боку рэжыма, але калі гэта супраціў зыдзе, калі рэжым зыдзе, то я упэўнены, што гэта ўсё выстреліць. Потому что зараз ёсць вялікі патэнцыял гэтай зацікаўленасці, які не можа быць рэалізаваны ў Беларусі. І то, што людзі прагнуць мець сваю культуру, ось гэтая прага, яна сябе пакажа, калі палітычная сітуацыя зменіцца. Давайте трошку вернемся ў гісторыю, але вашага жыцця. Наколькі я ведаю, вы з'ехалі з Беларусі ў 96-м годзе. І з'язджаючы з Беларусі, вы не былі вось гэтым, скажем, савецкім чалавекам там ці нейкім там, для якога беларускасць не мае ніякага значэння. Вы ўжо паспелі адзначыцца і ў, так бы мовіць, апазіцыйных і беларусацэнтрычных розных рухах. Што гэта было? Увогуле, калі у вас прачнулася, з'явілася некая цікавасць да беларускасці? Увогуле, беларускасць у вас адкуль? Перш за ўсё, з таго, што я адчуў вось гэтую фальшывасць савецкасці, якая не працавала, якая была фігавым лістком расійскага шавінізму. І тады ў мяне там амаль адначасова прачнулася і габрэйская ідэнтычнасць, і беларуская ідэнтычнасць. Таму што і тое, і іншае как бы ў Савецкім Саюзе было праблематычна. Габрэйская ідэнтычнасць там амаль забаранялася, ці гэта было нешта, пра што немагчыма было размаўляць. Беларуская ідэнтычнасць таксама яна была нечым, чаго больш сціснялася, таму што гэта было звязана з вёскай, з меншым узроўнем адукацыі. Вось, і вось гэтыя две ідэнтычнасці, якія уся гэтая савецкасць пыталась скасаваць. І потым, падчас перастройкі, асабліва калі Савецкі Саюз рухнуў, прыйшло гэтае разуменне, што ёсць некая сапраўдная натуральная ідэнтычнасць, і што не трэба яе сцісняцца, наоборот, нешта, чым можна ганарыцца. Што ёсць гісторыя, якая ніяк не звязана з Расіяй, ніяк не звязана з гэтай савецкасцю, і якая значна багацей, чым тое, што нам прапанавала савецкая прапаганда. Цікавую фразу сказали про тое, что савецкасць — это фігавы лісток расійскага шавінізму. То есть слава КПСС — гэта не нешта такое новае і прыгожае і сацыяльна арыентаванае, на шчасце ўсяго працуючага пралетарыята, а ўсяго толькі новы выгляд расійскага шавінізму. Слава КПСС гэта навогул нічога, то есть я не думаю, что слава КПСС гэта быў лозунг, які кагосьці насхняў. Але
тое што натхняла гэта існаванне вось гэтай расійскай імперыі, як зараз Путін любіць гаварыць, у форме Савецкага Саюза. Таму как бы я не шмат чым пагаждаюся з тым, што гаварыць Путін, але адна з гэтых рэчаў, што Савецкі Саюз быў у форме расійскай імперіі, вось гэтым я згодны. А ўся гэтая камуністычная мішура гэта вось было якраз гэтым фігавым лістком, каб прыкрыць, што гэта працягвала быць расійскай імперыяй, заснованай на расійскім шавінізме. То есть атрымліваецца, што тая савецкасць, якая ёсць і ў пэўнай часткі беларусаў у тым ліку, гэта такая некая можа прыхаваная форма унесенай інфекцыі расійскага шавінізму ў беларускі арганізм. Гэта некая форма, кажам так, ідэі фікс. І тут мы можа прыходзім да пытання нацыянальнай ідэі. Таму што Савецкі Саюз і Расія зараз яны ніколі не былі нацыянальнай дзяржавай. Калі мы паглядзім на сённяшнюю Расію, то у яе ёсць унутраняя супярэчнасць, якую яны не могуць вырашыць. То есть з аднаго боку яны хацелі быць нацыянальнай дзяржавай рускага народа. То есть яны называюцца Расіяй, іх дзяржаўная мова руская і гэтак далей. Ось, з іншага боку, у гэтай так званай федэрацыі уваходзяць шмат земель заняволеных заваяваных народаў. І гэтыя народы не з'яўляюцца нацыянальнымі меншасцямі, яны з'яўляюцца кареннымі народамі заваяваных Расіяй краін. Але стаць шмат нацыянальнай сапраўднай нацыяй, у якой все народы былі раўнапраўнымі, таксама яны не могуць. Таму што нацыянальная ідэя рускіх гэта не дазваляе. Мы не можам прадставіць, што ў сённяшніх умовах Расія пагадзіцца, што бурятская мова, татарская мова, праваславие і іслам яны будуць мець аднолькавы статус у Расіі. І Савецкі Саюз і сённяшняя расійская так званая федэрацыя, яны пабудаваны вакол гэтай ідэі, што ёсць сатэлітныя народы, якія групуюцца вакол рускага народа. І гэтую іерархію, якая ствараецца, яе трэба нейкім чынам тлумачыць. І каб яе тлумачыць, то трэба, каб была некая звыш ідэя. Ось там лідар мировой рэвалюцыі, лідар сацыялістычнага лагеря, аб'яднанне славянскіх краін, то есть штосьці, што адрознівае краіну ад нармальнай нацыянальнай дзяржавы. Ось гэта іерархія. І калі ёсць некая звыш ідэя, то ёсць людзі, якія гэтую звыш ідэю нейкім чынам прымаюць. Вось гэта савецкасць, яна была гэтай звыш ідэі. І калі звыш ідэя ўходзіць, то пачынаецца ломка. Вось я думаю, што наша выдатная пісьменніца Светлана Алексіевіч, лаўрэатка Нобелеўскай прэміі, яна гэта ўсё вельмі добра апісала ў час секонд-хенд, калі людзі, якія згубілі вось гэтую звыш ідэю, для якой яны жылі, некаторыя з іх нават не могуць жыць далей. Гэта экстрэмальныя выпадкі, але менш экстрэмальныя гэта калі людзі губляюць сваю ідэнтычнасць. І тады становіцца вельмі складана. І вось пачатак 90-х гэта быў такі час, калі шмат хто згубіў савецкую ідэнтычнасць, таму што Савецкага Саюза ўжо не было, а беларускую ідэнтычнасць яшчэ не атрымаў. І вось тое, што праисходзіць з астаткамі Homo Sovieticus, якія яшчэ ёсць у Беларусі, гэта працягваецца вось гэты працэс ломкі, калі яны для сябе не могуць высветліць, хто яны такія. Але я спадзяюся, што іх дзеці ўжо будуць ведаць, і дзеці ўжо ведаюць, таму што мы ведаем, што тыя, хто падтрымліваюць лукашыстую дыктатуру, гэта ў асноўным вельмі старыя людзі і людзі у маленькіх рэгіёнах, якія глядзяць
телевизор, те, хто не карыстаецца інтэрнетам, то есть гэта людзі апошняга века, 20 веку, а не 21. Але глядзіце, калі паглядзець на так назовем это так, хоць не вельмі такое добрае слово, але скажем постсавецкія краіны усе пасля развалу, то хай там хтосьці зрабіў выбор там на бок Еўропы, хтосьці там на бок Азіі, хтосьці там можа быць працягваць нейкія стасункі з Расійскай Федэрацыяй, але усе гэтыя народы вось гэтую сваю пасля страты савецкай ідэнтычнасці, сваю нацыянальную ідэнтычнасць альбо знайшлі, альбо узмацнілі ці вярнулі яе назад усе апроч Беларусі. Ну калі мы бярем перыяд до 20-го года, вот давайте возьмем, то есть вот гэтыя 30 гадоў мы жылі, дакладней грамадства знаходзілася у стадыі невызначанай ідэнтычнасці. Ідэнтычнасць, яна заўсёды знаходзіцца ў працэсе фармавання. І я думаю, што до 20-го года яна таксама была у працэсе фармавання, таму што калі мы падумаем пра вось гэты перыяд, калі Лукашенко пытаўся ладзіць сябе міратворца, у гэты час палітычны ціск на беларускасць трошки паменшыўся, і расткі гэтай беларускасці яны пачалі падымацца, ажываць, как бы больш кніг друкавалася, больш беларускіх песень пісалася і гэтак далей. То есть тое, што ў Беларусі гэта ідэнтычнасць, гэта беларускасць не развіваецца настолькі інтэнсіўна, як у іншых, скажем так, постсавецкіх краінах, гэта происходзіць толькі з нагоды палітычнага ціску. Таму што я упэўнены, што калі гэты палітычны ціск пайдзе, то і беларуская ідэнтычнасць і беларуская культура будуць развівацца значна хутчэй. Я думаю, што у беларусаў ёсць шанец наверстаць тое, што было потеряно за гады лукашысцкай диктатуры. Ну да, я тут прачытаў такі цікавы тэрмін, я не ведаў, што ёсць такое і такое, скажем так, вызначэнне ідэнтычнасці, ты, скажем, я не знаю, нейкая этой форма ідэнтычнасці, якая называется інтуітыўная ідэнтычнасць. Так вот, мне падаецца, што беларусам гэта вельмі добра адпавядае, ну, прынамсі, вот, а можа і на цяперашні час, калі яны можа дзесьці вот не задумываюцца, не тое, што там вот там адмаўляюць ці яшчэ што-нибудь, не прымаюць, а не задумываюцца нават над гэтым, але дзесьці на інтуітыўным нейкім такім вось узроўні у іх ёсць разуменне іх ідэнтычнасці як беларуса, ідэнтыфікацыі сябе. Я думаю, што гэта так у большасці народаў. Я 28 гадоў жыву ў Швецыі, і я ніколі не бачыў, каб нейкі швед разважаў, што значыць быць шведам. Таму што для іх гэты стан нармальны. Спытайся у паляка ці ў шведа, а ці ёсць палякі ці шведы як нацыя, яны паглядзяць як на дурня. А для беларусаў нармальнае пытанне. Тое ж самае там і мова, ідэнтычнасці. Для іх это как бы вырашанае пытанне даўно. А беларусы чамусьці вот сабе ва ўсім гэтым кропку не могуць паставіць. Ну так, таму што гэта по-ранейшаму трошки маладая ідэнтычнасць і адначасова старая і маладая, таму што у беларускасці ёсць вельмі старажытны падмурак з Великого княства Літоўскага, з часоў паўстання Каліноўскага, калі само слово беларусы стало папулярным. Вось, але беларуская нацыя як незалежная дзяржава стала фармавацца не так давно, і таму людзі по-ранейшаму задаюцца гэтым пытаннем. Але у мяне ўсё роўна ёсць адчуванне, што большасць беларусаў яны, как бы, калі у чалавека спытаеш, яны кажуць, хто ты такі, яны ўсё роўна скажуць, што яны беларусы. Да, але вот глядзіце, калі там, скажем так,
пэўныя ну скажем грамадствы там ці нацыі у часы нацыябудаўнічых працэсаў там будаўніцтва нацыянальных дзяржаваў з цяжкасцямі кагосьці даўжэй кагосьці павольней кагосьці з большымі там стратамі крывёю гэтыя працэсы адбываліся але яны упорна па іх ішлі то беларусы такія раз паўстання касцюшкі там да прыкладу пачалі працэс у гэтым накірунку атрымалі палбу ну і ай ну да пасядзім пакуль пачакаем потом раз зрабілі яшчэ одну спробу Кастуся Каліноўскага паўстаннем таксама нешта вот ну не атрымалася яшчэ і пауху атрымалі і на шыбеніцу павалаклі і зноў такі ну добра пасядзім потым БНР ну і так можна працягваць такой вот как-то нерашучасць нейкая ў нацыябудаўніцтве так штосьці такое ёсць і гэта у многім звязана з тым што Беларусь шмат гадоў апошнія 200 гадоў і нават раней пакутвалі розныя захопнікі з рознымі іншымі ідэямі фікс якія яны пыталіся насаждаць у Беларусі там Москва третий Рим лідер сусветнай рэвалюцыі веліч арыйскай расы лідер сацыялістычнага лагеру аб'яднання славянскіх народаў русский мир зараз то есть акупанты яны заўсёды ціснулі на беларусаў сваёй ідэі фікс а для беларусаў мне так падаецца натуральная ідэя гэта нармальная нацыянальная краіна як усе краіны ось я ўжо казаў про шведаў у шведаў как бы няма сфармуляванай артыкуліраванай нацыянальнай ідэі яна ім не патрэбна потому что у большасці краін нацыянальная ідэя гэта мець свой нацыянальны дом як у чалавека як у сям'і ёсць ідэя што мы маем дом мы маем сям'ю і гэта нармальная сям'я большасць людзей не задумваюцца А што значыць мець сям'ю ось для них гэта дастаткова натуральна тое ж самае для беларусаў што значыць мець нацыю просто тое што мы усвядомваем сябе як нацыя Ну да але пабудаваць менавіта нацыянальны дом нацыянальную дзяржаву нешта вось і цяпер пакуль не атрымаецца хоць нібыта маем суверэнную незалежную Беларусь але ці маем нацыянальную дзяржаву мы маем нацыянальную дзяржаву тому что у нас нету вось гэтых праблем про якія я размаўляў як ёсць у нашего ўсходняга суседа что незразумела які існуе баланс паміж рознымі народамі што ёсць как бы вось гэтая камуналка і дзеліць гэта немагчыма і у аднаго народа ёсць там галоўны пакой які навязвае усім астатнім сваю ідэнтычнасць у беларусаў гэтага няма у беларусаў ёсць беларускі народ у Беларусі ёсць шмат меншасцяў якія там жывуць палякі габрэі расейцы літоўцы і так далей ёсць розныя рэлігіі каталікі уніяты праваслаўныя але гэта часть вось гэтай разнастайнай беларускай нацыі то есть никто никого не оккупаваў никто никого не заваёўваў никто никого не поняволіў гэта просто частка адной разнастайнай нацыі Ну да але ў дадзеным выпадку укладаецца сэнс у тэрмін нацыянальная дзяржава іншая нацыянальная дзяржава гэта тая якая клапоціцца пра захаванне развіццё і прасоўванне інтарэсаў і адметнасцяў вядучай ну ці скажем так асноўнай нацыі то есть наколькі нацыя цэнтрычна гэтая дзяржава што у нас з мовай нацыянальнай што у нас з культурай нацыянальнай што у нас зусім там з гісторыяй нацыянальнай якая яна у нас гісторыя зараз нам напішуць сумесную беларуска-расійскую гісторыю а мова у нас нібыта дзве дзяржаўныя але дзе яны дзве ў роўных умовах гэтыя мовы
і ввогуле вот са ўсім астатнім вот тут вот наколькі у нас ёсць нацыянальная дзяржава дзе как бы якая прадстаўляе тытульную нацыю. У нас ёсць нацыянальная дзяржава, але гэтая нацыянальная дзяржава на сённяшні дзень, на жаль, акупавана. Таму што існуючы рэжым ён не клапоціцца о беларускам народзе, ён не клапоціцца о беларускай нацыі, ён клапоціцца толькі аб інтарэсах Расійскай Федэрацыі, так званай Расійскай Федэрацыі. Мы все ведаем, что и все разумеем, что Лукашенко з'яўляецца марыянеткай Путіна. Вось, таму нам можа трэба рабіць трошки розніцу паміж нацыянальнай дзяржавай і тым рэжымам, які зараз у ёй кіруе. Нацыянальная дзяржава, Беларусь як нацыянальная дзяржава існуе. Таму што ёсць вось гэтая ідэнтычнасць, людзі разумеюць, дзе пачынаецца і дзе сканчваецца наш дом. Ёсць разуменне сябе як нацыі, ёсць разуменне сябе як тэрыторыі, ёсць больш-менш разуменне, якая ў нас гісторыя, ёсць больш-менш разуменне, якая ў нас мова. Але гэтая нацыя, яна жыве ў умовах акупацыі. І вось так здарылася, што гэты рэжым, які зараз пакутвае Беларусь, ён не клапоціцца аб інтарэсах гэтай нацыі, таму што ён клапоціцца аб інтарэсах зусім другой нацыі. Спадар Дмітрый, яшчэ одна тэма. Вот мы з вами узгадывалі про тое, што з Беларусі вы з'ехалі у 96-м годзе. І з таго часу до 20-го года вось вы, як умоўна кажучы, выйшлі з дома Беларусь, закрылі дзвер, так і вот сваю беларускасць там пакінулі. То есть вас, ну як я чытаў прынамсі, што вот в прынцыпе беларускі вось гэты аспект вас не цікавіў. Ну, то есть, как бы вы приехали в новую краіну, у вас новое жыццё, и вы как бы жили уже своим новым жыццём з Дмітра Вассермана, ну, там, жыхара, а потым грамадзяніна Швецыі. А потым раптам гэтая беларускасць у 20-м годзе у вас ізноўку да вас вярнулася. Як і шмат да каго з тых беларусаў, якія даўно з'ехалі з краіны, разбегліся па ўсім свеце, але ім нават забылі, можа быць, думаць пра тую Беларусь, але раптам у 20-м годзе гэта для іх вярнулася. Але да яшчэ большай колькасці тых, хто з'ехаў даўно, яно так і не вярнулася. Гэтая вот беларускасць і патрэба у гэтай вяртанні сваёй беларускай ідэнтычнасці. Я зараз вот да той сітуацыі, у якой мы ўсе апынуліся. Тыя сотні тысяч беларусаў, калі не казаць пра мільёны, калі браць тых, хто з'ехаў даўно, за ўсе часы, там, скажем, папярэднія і па ўсім свеце раскіданыя, як нам у замежжы захаваць сваю беларускасць? Я думаю, што вельмі важны фактар у гэтым гэта не рабіць ідэнтычнасць эксклюзіўнай. Таму што гэта натуральна для многіх людзей, што яны маюць больш складаную ідэнтычнасць, і гэта ў прынцыпе значна лепш працуе у Амерыцы. То есть, калі мы паглядзім, як гэта працуе там, то там людзі звычайна не бачаць супярэчнасці паміж амерыканскай ідэнтычнасцю і той ідэнтычнасцю, якую яны атрымалі ад сваіх бацькоў. То есть там ёсць нават некалькі пакаленняў беларусаў, якія ніколі не былі ў Беларусі, але яны захоўваюць сваю спадчыну, таму што ў іх ідэнтычнасць Belarusian American. У Еўропе гэта трошки складаней. І ў Еўропе ёсць вось гэты, часта ёсць гэты ціск і з еўрапейскага боку, і з беларускага боку, каб чалавек адказаў на пытанне там, ці ты швед, ці ты беларус. І тады людзі павінны рабіць нейкі выбар. І шмат хто робіць гэты выбар не на карысць беларускасці.
калі мы хочам, каб беларуская ідэнтычнасць захоўвалася, нам трэба працаваць над тым, каб было больш прыемнасці вось гэтай складанай ідэнтычнасці. Для мяне няма абсалютна ніякай супярэчнасці між тым, што я беларус, я габрэй, я швед, я еўрапеец, то есть вось гэта шмат фасетычная ідэнтычнасць, яна працуе лепш, таму што мне не трэба рабіць некага выбара. Я магу быць адначасова захоўваць некалькі ідэнтычнасцяў. Вось гэты мой адказ на пытанне, як беларускую ідэнтычнасць захаваць. Ведаеце, вы калі там пачалі і на першым, і на другім, і на трэцім пальцы не спыніліся, я так думаў, што вы і далей працягнеце на двух руках загібаць, пералічваючы свае ідэнтычнасці. Думаў, ну нічога сабе. Але спадар Зміцер, з іншага боку, калі мы тут кажам пра гэтую такую шмат ідэнтычнасці, ужо калі у таким накірунку Абдзіраловіча гэта падаваць там такая мерцаючую форму там нашай ідэнтычнасці, ці яшчэ што-небудзь там прыгожае словы казаць. А ўвогуле, ці трэба нам, асабліва тым, хто з'ехаў з Беларусі, чапляцца ў сённяшніх умовах глобалізацыі, трансатлантычных карпорацый і ўсяго астатняга вот этого, калі межы сціраюцца, зацыклівацца на гэтых нейкіх ідэнтычнасцях, каштоўнасцях нацыянальных і ўсіх астатніх вось гэтых прыгожых, але ўсё ж таки мурах выстраивать навошта нам іх перад сабой, вот гэтых з нейкіх нацыянальных адметнасцяў. Открыться, адрынуть, забыться, стать там как бы открытым усяму сусвету, чалавекам свету. Вось гэта якраз тое, што я маю на увазе. Как бы муроў не павінна быць. Вось усе гэтыя ідэнтычнасці, якія я маю, яны робяць мяне багацей. Я не адгарожваюсь мурамі ад таго, што я беларус, я не адгарожваюсь мурамі ад усяго астатняга. Ну добра, так вот это, ну добра, ідэнтычнасць я прымаю. Ну, напрыклад, вот я застаюся там беларусам, але там я умоўна там швед, ці амерыканец, ці аўстраліец, ці яшчэ там хто-небудзь, а яшчэ можна там раз, два, тры, чатыры, як вы зрабілі, пальцы загнуць. Але калі мы кажам пра там, а мова табе беларуская, на што? А там нешта там вот веданне гісторыі беларускай, там ці скажем там слёзныя плачы под гітару з песняй «Мне краёў, чужых не трэба». Навошта нам гэта? Таму што гэта робіць нас усіх багацей. Калі тым же самым чынам, як вось калі я пачаў вучыць іншыя мовы, у мяне атрымалось гэта адчуванне, што каждая новая мова дае мне новую перспектыву на жыццё, на філасофію, на ўсё астатняе, на лепшае разуменне, як людзі жывуць. І калі ты захоўваеш мову, калі ты захоўваеш культуру, калі у табе ў доме існуе некалькі культур, гэта робіць табе значна багацей. То есть гэта лепш. Таму я говорю, што нам трэба мой адказ на пытанне пра захаванне ідэнтычнасці, хай іх будзе шмат. Хай яны робяць нас багацей, хай яны робяць нас лепш. Ну і вось мы гэтыя сотні тысяч беларусаў, якія з'ехалі і зараз раскіданыя па ўсім свеце, знаходзім, здабываем, прымаем у сябе гэтыя новыя ідэнтычнасці разам з новымі ведамі, з новымі адметнасцямі, захоўваючы, там знаходзячы, развіваючы, пашыраючы ў тым ліку і сваю беларускую ідэнтычнасць. Ну вот так вот мы вот змяняемся паступова ўсе. А ёсць там за той вот мяжой, за пераходам у Брэсце памежным все астатнія беларусы, якія зараз гэтай магчымасці не маюць, якія таксама змяняюцца, але змяняюцца яны крыху па-іншаму, пад ціскам рэпрэсій,
гвалту і немагчымасці выказваць свае думкі і рабіць тое што яны хочуць. Ну апроч амапаўцаў лукашэнкаўскіх, якія могуць рабіць тое што яны хочуць і чым яны ў прынцыпе і займаюцца гвалтам. Ці зможам мы вот так вот разыходзячыся паступова, ці няма такой пагрозы, што мы разыдземся до такой ступені, што калі гэтыя муры рухнуць і гэтыя памежныя пераходы адкрыюцца, то мы не зможам ізноўку, не знойдзем вот этих нейкіх пазлікаў, каб аб'яднацца ў нацыю. Мы будзем розныя. Такая рызыка ёсць. І таму нам трэба пра яе размаўляць. У тым ліку нам трэба з імі размаўляць. Мы размаўляем з нашымі замежнымі партнёрамі, і тут мы можам звярнуцца зноў да маёй ролі як прадстаўніка народных амбасадаў. Калі у нас быў дыпламатычны прыём на дзень волі і прыйшло шмат замежных дыпламатаў, я менавіта пра гэта гаварыў у сваёй прамове, што нам не трэба, што рэжым зацікаўлены у тым, каб існавалі вось гэтыя муры паміж нашымі народамі, паміж нашымі краінамі, паміж Беларусью і астатняй Еўропай. І нам не трэба рабіць гэтую працу лягчэй для Лукашэнкі, таму што калі ему патрэбен гэты мур, то хай ён будуе гэты мур, але наши заходнія партнёры не павінны будаваць гэты мур. Я лічу, што нам трэба рабіць максімальны ціск на рэжым, у тым ліку эканамічны, але трымаць максімальна адчыненыя мяжы для звычайных грамадзян, каб у нас захоўвались вось гэтыя культурніцкія сувязі, каб беларусы маглі ездзіць, напрыклад, у Вільню і бачыць, наколькі лепш дэмакратычныя дзяржавы і вольныя дзяржавы працуюць у параўнанні з дзяржавамі, якія зараз знаходзяцца пад расійскім мірам. Таму так, такая рызыка ёсць. І ёсць таксама іншыя магчымасці, як працаваць з гэтай рызыкай. Я думаю, што калі муры падуць, то таксама Беларусі спатрэбяцца шмат спецыялістаў, якія вывучыліся чамусьці сапраўднаму на захадзе, потому что в Беларусі зараз у асноўным вучаць вось гэтай прарасійскай ідэалогіі. У мяне есть знаёмы, ён шведскі эстонец, які з'ехаў у эміграцыю, і калі Эстонія стала незалежнай, яго пазвалі, каб ён быў першым эстонскім міністрам абароны. І вось гэтыя кадры, якія выхоўваюцца зараз сярод беларусаў у іншых краінах, яны будуць выкарыстоўвацца, я спадзяюся, у новай Беларусі, і яны будуць несці і еўрапейскасць, і беларускасць назад у Беларусь. Ну, галоўнае, каб там тая Беларусь, тыя беларусы, тое грамадства хацела гэта прымаць. Таму што я вось шмат разоў задаваў гэтае пытанне і думаў на гэтую тэму. Вот, напрыклад, мы тут у межах нашай праграмы займаемся намацваннем, як я жартую, нацыянальнай ідэі. Ну, вот уявім сабе, што мы яе намацалі цягам вот усіх гэтых гадоў і намацванняў, і нешта нават сфармулявалі і сфармавалі. Вот, можа быць, нават па выніку нашай з вами размовы. І праз пэўны час мы вот з вами горда так вот падняўшы нашу ідэю на сцяг, як кажуць, прыйдзем і скажам: вось, беларусы, мы тут разам сфармулявалі нацыянальную ідэю, вот под гэтай ідэяй мы тут давайте да светлай будучыні. А нам скажуць: ведаеце што, Лукашук с Вассерманом, вы там дзе там седзячы ў Стокгольме і Варшаве нешта там намацавалі, едьце назад і намацавайце там далей, а мы тут самі неяк без ваших нацыянальных ідэй са сваімі разбяромся. Ну, гэта вельмі добра.
Я думаю, что гэта вельмі добра. То есть і ў гэтым сэнсе моя філасофія, як гэта называется по-ангельску, servant leadership, падтрымальнае лідарства. Калі мяне попросяць, скажуць: «Зміцер, дапамажы, нам патрэбна твоя экспертыза», я буду готовы дапамагчы. Калі мяне не попросяць, я навязвацца не буду, і я буду рады, калі беларусы самі зробяць усе гэтыя крокі. Тым же самым чынам, як калі мы бачым дзяцей, калі яны гавораць там: «Тата, не трэба дапамогі, я сам». Так людзі растуць. Ось, нават калі я сам лічу, што дзіцю яшчэ трэба дапамога, але вось гэтае разуменне «не, я хачу сам», яно вельмі добрае. Ну да, тому что на чужым вопыце вельмі рэдка нехта вучыцца, хутчэй за ўсё на сваіх уласных шышаках набіта. Так, але тата, я не параўноўваю себя с татам нацыі, але той, хто гатовы дапамагчы, ён усё роўна павінен быць побач, калі гэтая дапамога спатрэбіцца. Іншая справа, ведаеце, вот як вы сказали, я навязываться не буду, а каб потым по выніку мы не пачулі: а вы ж да мяне не звярнуліся? Ой, а мы ж і не ведалі, что вы, вось, Зміцер, тут у спецыялісту такой галіне, і вы тут можете нешта зрабіць. І будем усе стаять, лыпаць адзін аднаго. Мы тут грамадства за мяжой, а там тое грамадства ў Беларусі. Я думаю, что ў нашым выпадку, напрыклад, народная амбасада — гэта дастаткова заметная арганізацыя, дастаткова бачная, і яны ведаюць пра нашы існаванні, яны ведаюць пра нашу экспертызу, якая уже існуе. Таму калі муры падуць, то я думаю, у Беларусі тыя, хто будзе кіраваць, калі акупацыйная ўлада сыдзе, яны будуць ведаць пра наше існаванне. Вось. Запытацца пра дапамогу ці не, гэта ўжо будзе залежаць ад іх. Так, на жаль, нам трэба завершаць паціху нашу размову. Давайте я одно удакладненне тут просто хочу вернуться до тэмы ідэнтычнасці і да ваших словаў про тое, як мы яе цягам вось гэтых 30 гадоў незалежнасці там паціху там сабе ўзрошчвалі ды ўзмацнялі. Асабліва моцна вот гэтыя працэсы шпарка пайшоў у 20-м годзе адразу падчас, асабліва вот я так узгадываю, дваровых сустрэчаў, калі беларусы для сябе с таким здзіўленнем, радасцю открывали ўсё гэтае і беларускую гісторыю падчас размоваў з гісторыкамі, і беларускую літаратуру, слухаючы выступы літаратараў, і беларускую музыку, слухаючы наших музыкаў беларускіх, і ўсё астатняе открывали. І мы тады казалі: ну ўсё, вот такая цікавасць да свайго, да сябе, да нацыі, да нацыянальных здабыткаў, пасту назад у цюбік не запхнеш. А зараз вот глядзім 4 гады, ну не 4, 3 гады рэпрэсій прайшло, і што адбываецца, і такое адчуванне, што что-то, відаць, атрымліваецца пазапіхіваць-то назад тую пасту ці не. Вот як вы лічыце, вось гэтыя працэсы узмацнення, узрошчвання ідэнтычнасці беларускай у беларускай нацыі, ім можна зашкодзіць, іх можна вярнуць, іх можна выразаць і вычысціць, закатаць у асфальт? У кароткатэрміновай перспектыве не. І тут я говорю про десятигоддзе. Калі даўжэй, на жаль, ёсць прымеры, ёсць прыклады, калі людзі страчвалі сваю ідэнтычнасць. Таксама ёсць прыклады, калі людзі стагоддзямі не страчвалі ідэнтычнасць, калі яна была вельмі моцная. Але я лічу, што вось зараз праз 3 гады вось та зацікаўленасць, про якую вы гаворыце, яна нікуды не сышла, яна ёсць, але яна ёсць на кухнях, яна не мае магчымасць вырвацца во двары, яна не мае магчымасці вырвацца на вуліцы, але яна нікуды не сышла, яна па-ранейшаму ёсць, яна па-ранейшаму там. Ну, будем спадзявацца. Так, добра. І ўсё ж такі, муры рухнуць, і з якой нацыянальнай ідэяй спадар Зміцер Вассерман прыйдзе ў Беларусь?
што Беларусь гэта звычайная нацыянальная дзяржава беларускага народа без нейкіх звышвысокіх ідэй. Не, ну слухайте, нацыянальная ідэя, нам не трэба ніякіх звыш ідэй, ну неяк так не вельмі гучыць. А нам не трэба звыш ідэй. А якія звыш ідэі ёсць у шведаў? Так, слухайте, а пафос? Вот и ж як мы вот без вот этого вот бляску ў вачах пойдзем да светлай будучыні? Наша ідэя гэта нармальнасць. О, Что мы не хочам, каб до нас прыходзілі некія замежнікі со сваімі звыш ідэямі. Нормальный еўрапейскі народ. Вот и все. вот, Это вельмі просто. во, нарэшце, бачыце, вот як пастараецца, то можа нармальны еўрапейскі народ, нармальнасць, вот, выдатная нацыянальная ідэя. І не патрэба розных звыш ідэй і трэціх рымаў і ўсяго астатняга. Вот это я разумею у беларускім стылі. Дзякуй вялікі. Спадар Зміцер, вось гэты кубачак ваш. Ад мяне праграма Ідэя Х і Еўрарадыё з падзякай і удзячнасцю за тую размову і тую ідзею, якую мы зараз ад вас пачулі. Пры сустрэчы абавязкова вам перадам. Не забудьте забраць, дзе б гэта не было, у Стокгольме, у Варшаве ці у Мінску на плошчы Незалежнасці. Дзякуй вялікі. Зміцер Васарман, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве вечна.